сябры. А я от книжки оторваться не могу. До того ж сам читаю. Привітання усім. Добрый вечер, Тёма. А чим займаєшся? Не бачишь, читаю. Цікаво, що? Вельми. А ты не перешкоджай, коли ласка. Ой. Ну, ось я ще на домі поглядіть. Тёма, я ж попросил, не перешкоджай, коли прочитаю, дам. Ой, у меня так цудоўна атрымліваецца літары ў словы складаць. А ти повільно читаєш, мені прийдеться довго чекати. Нічым не могу дапамагчы. Пагуляй пакуль со своими любимыми цацками. О, хитренькі які. Буду я чекати. Давай книжку. Не дам, я А читаю. ти вже начитав, ще дай мені. Ты я на самом цікавым месцы спыніўся. Хочу даведацца, што далей будзе. Завтра доведаєшся, а тепер дай книжку своєму лепшому щабру. Ой. Гэта не я. Ой. А хто книжку тягнув з усією емоцією? А треба було мені одразу її дати, такое би не здарилося. А такая книжечка була пригожая, а може то новенькая. Ти буслик сам виноватый, читай тепер порваную. Ой, нешта мне перахацелася. Не вельмі прыемна такую трымаць, усе сторонки поразляталіся. Тады давай схаваем яе куды-небудзь, каб яна тут не ляжала. Давай. На полицию яе покладем. Дапамагай несці. Да помогаю. Ой. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. О, привітання, дядулечка добродей. Добрый вечер. Добрый вечер. Як ваши справы, мои любые? Ой, справи наші. У нас усе добре, ми з бусликом гуляем. Ага, гуляем. Гэта цудоўна, мои кветочки, калі вы гуляете, карыснымі справамі займаецеся, не плачаце, не сварыцеся, тады дзядуля спакойны і добры ў мяне настрой. Ой, нехта плача. А? Што гэта? Ды не, падалося. Хто у нас можа плакаць? У нас буслик любіць паплакаць, але зараз ён усміхаецца. О, напэўна, падалося. Ой, не, ўсё ж такі нехта плача, нейкае дзіця. Пайду пагляджу. Ага, ага. Буслик, это докладно не ты плакаў? Не, дакладна не я. Цікава, хто ж тады прыйшоў калыханку, ды плача? Ой-ой-ой, не плач, дороженькая, зараз дапаможам табе. Вось хто у нас плакаў. Книжка? Книжка. А вы не ведаеце, хто яе без дапамогі кінуў? А? Не ведаю. Ой, ну супакойся, калі ласка. Ай, ой, зараз мы цябе палечым. А як гэта книжка можа плакаць? Ой, яшчэ як, яна ж жывая. Моя книжка. Ага, вы ж яе чытаеце, і яна як быццам з вамі размаўляе. Ой, і правда. Ага, о, дакранаецеся да яе старонак, а яны даюць вам сваё цяпло. Ой, а я ніколі не задумваўся над гэтым. А яшчэ кніжка можа разам з вамі і плакаць, смяяцца, пужаць і натхняць. А калі яна цікавая, дык можа так прымагніціць, што адарвацца немагчыма. І яшчэ у кожнай кніжцы свой водар. Ён можа быць цёплы, сонечны, альбо наадварот, зімовы. Атрымліваецца, што кніга быццам наш сябар са сваім характарам і звычкамі. Менавіта так. І калі яго пакрыўдзілі, ён пачынае плакаць. Ці плача, калі ў яго нешта баліць. Ага, вось і кніжачка наша плакала, і ёй патрэбна хуткая дапамога. Бедненькая книжечка, прабач нас, калі ласка, мы не знарок. Ага, прабач, яно неяк само атрымалася. А ёячкі, да гэта вы сяброўку без дапамогі пакінулі. Ай-яй-яй-яй-яй. Нясіце аптэчку сюды. Ага, я хочу. Ага. Тёма, давай, нясі. Ну вось, як же это здарылася, не разумею, ты бачыш. О,
Вось яна. Дякую, але патрэбна кніжная аптэчка. А что за яна? Скотч, ножницы і клей. Ох, зараз усё прынясу. Принесем. Ну, поцярпі, даражэнькая. А пакуль мы з табой мультфільм паглядзім. О, ну вось, лячэнне дапамагло. У кніжкі добры настрой. Яна кажа нам дзякую. Трэба паглядзець. Можа, яшчэ якой кніжцы наша дапамога патрэбна. Так, паглядзіце, а пасля хуценька бяжыце чысціць зубкі і мыць А тварыкі. пасля ў ложачкі глядзець цікавыя сны. І самыя казачныя. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.